Вітаю вас, шановні! Мяне завуць Канстанцінаў Іван. Я вучуся ў 4 класе. Верасы цяпер адкрасавалі. Уладзімір Дубоўка. Верасы цяпер адкрасавалі. У мільёнах кветак верасы. Пераходзяць, надыходзяць хвалі невыказанай восеньскай красы. Не збірай букет з ліловых кветак па злацістым ахіне лісцём. Гэта будзе згадкаю пра лета, што пяройдзена тваім жыццём. Не саромся, данясі да хаты, у букеце выеху няма. Усё падзелена даўно на раты, неўзабаве выслізне зіма. Зашуміць у вокны вее злая, снег шпульне скамечана ў акно. Хай на сэрцы радасць заіграе, будзе сонейкай вясна ізноў. Паглядзі з усмешкаю на кветы, сам стварае радасць чалавек. І зімою павявае лета, ціха шастае ў сухой траве. Будуць зноў лясы ў прыгожых шатах, радасць і бадзёрасць супакой. Ты ізноў, мой дружа, у тую рату жменьку кветак возьмеш у пакой.